Усім добрый дзень. Гэта жывая трансляцыя радыё Свабода. Мы знаходзімся ў офісе кампаніі Тутбай. Тут ад 7 раніцы працуюць следчыя і перакрыты ўваход да памяшканняў рэдакцыі менавіта і кампаніі Хостербай. Кампанія займае 3 паверхі, 2 з іх зараз занялі следчыя, туды не пускаюць супрацоўнікаў. Следчыя проста коротко кажа, што вядуцца следчыя дзеянні. Як стала вядома пазней, зараз ідзе гаворка пра тое, што супрацоўнікі Тутбая мелі доступ да інфармацыі Белты, да платнай падпіскі і за гэта не плацілі. Таму менавіта сама рэдакцыя на 9-м паверсе пад найбольшым зараз яна закрытая, туды нават не выпускаюць з ліфту людзей, следчыя перапісваюць тэхніку. Юрый Зісер, кіраўнік кампаніі, сёння прыехаў, трапіў туды ўнутр, і ён сказаў, што з ім абышліся вельмі прыязна і патлумачылі, што сапраўды забіраюць вінчэстеры некаторых супрацоўнікаў, якія зараз пад падазрэннем. Яны таксама перапісваюць дакументы і здымаюць некаторыя. Напрыклад, на 10-м паверсе таксама працавалі следчы, але ўжо тут быццам бы праца скончаная. І, як распавёў Юрый Зісер нам, дзесьці да абеду меркавана, што могуць ужо скончыцца гэтыя следчыя дзеянні, але пакуль дакладна не зразумела. Сама рэдакцыя працуе офлайн, працуе онлайн, сайт падтрымліваецца, але нікога супрацоўнікаў тут проста няма, бо яны не могуць трапіць на свае рабочыя месцы. Пазней з'явілася інфармацыя на сайце следчага камітэта пра ўзбуджэнне, я зачытаю, крымінальнай справы па частцы 2, артыкул 349. Гэта несанкцыянаваны доступ да камп'ютарнай інфармацыі, які быў учынены з прыватнай зацікаўленасці і прывёў да шкоды. Пазней выявілася, што ініцыявала гэта кампанія Белта. Як па словах дырэктаркі, было больш за 15 000 падключэнняў да платнай інфармацыі цягам некалькіх апошніх гадоў. Пакуль адразу, калі мы гаварылі з Юрыем Анатольевичем Зісерам, ён казаў, што малаверагодна, што ідзе справа менавіта пра падпіску, платную падпіску. Але зараз ізноў з'яўляюцца новыя дэталі, дзе ідзе гаворка, што менавіта некалькі рэдакцый мелі агульны доступ па адным платным аккаунце. Наколькі гэта інфармацыя праўдзівая, не можам казаць зараз. Гэта тое, што распавядаюць у Белце і следчыя органы. Мы прыехалі сюды 10 гадзіну таму. На некалькіх паверхах сядзелі супрацоўнікі. Яны даведаліся пра тое, што рэдакцыя закрыта, проста прыехаўшы раніцай на працу да сябе. Вось 9-й паверх закрыты, можна трапіць толькі на 10-й. Тут знаходзяцца менеджеры, аддзел маркетынгу, аддзел кадраў, таксама юрысты і некалькі профільных праектаў Тутбая, як пра бізнес, напрыклад. Унутры былі следчыя, яны тут таксама перапісвалі дакументы, але пры гэтым не перашкаджалі працаваць самім супрацоўнікам. Зараз 9-й можам паспрабаваць трапіць на 9-й паверх, дзе знаходзіцца сама рэдакцыя. Раней, колькі разоў мы рабілі спробы, следчыя кажуць, што прабачце, ніякіх каментароў і нават не выпускаюць з ліфту. Пабачым, ці нешта змянілася, бо, ў прынцыпе, ўжо прайшло колькі гадзінаў, магчыма, свае следчыя дзеянні яны маглі б ужо скончыць. Таксама мы бачылі, як сюды прыехалі дзяржаўныя тэлеканалы, у прыватнасці аператар АНТ прыехаў да Тутбаю. Мае калегі з рэдакцыі сочаць за развіццём падзеяў. Таксама вядома, што ў Белапане праходзіць ператрус, там нават амап выстаўлены.
на улице. Так, где? І супрацоўнікі, ў прынцыпе, таксама ездзяць паміж паверхамі, даведаючыся інфармацыю проста вось як відавочцы. Добрый день. Ага, тут пускаюсь. Так, а скажите, а тут еще не... Добрый день. А скажите... Нам нават не далі, хацеў запытаць, калі гэта скончыцца, але перад намі проста закрылі дзверы і нічога не тлумачаць. Раней таксама спрабаваў спытацца, каб хтосьці з афіцыйных прадстаўнікоў выйшаў, але следчыя ігнаруюць любыя пытанні журналістаў. Вось. Так, таксама на... Едем. Нет, гэта наверх. Таксама 8-й паверх яшчэ, там прынамсі вось гэты хол адкрыты, але зноў жа нікога туды не пускаюць. Зараз таксама, як я казаў, ужо знаходзіцца праходзіць ператрус у рэдакцыі Белапану, і мой калега Алесь Пілецкі там на месцы, і зараз дамо яму слова, ён раскажа, што адбываецца ў іх. Добрый день. Мы зараз знаходзімся на вуліцы Акадэмічнай у Мінску. За маімі плячыма вы бачыце будынак, у якім размешчаны офіс інфармацыйнай кампаніі «Белапан». Ператрус у офісе «Тутбай» пачаўся о 7-й гадзіне, як нам вядома. Былі затрыманыя галоўны рэдактар Марына Золатава, галоўны рэдактар партала Марына Золатава, таксама рэдактар Анна Калтыгіна, як вядома, шэраг іншых рэдактароў таксама зараз знаходзяцца ў слідчым камітэце на допытах. У офісе інфармацыйнай кампаніі «Белапан», які знаходіцца за маімі плячыма, як я ўжо сказаў, зараз адбываецца ператрус. Ён пачаўся пазней, ужо пасля таго, як супрацоўнікі праваахоўных органаў прыйшлі на Тутбай. Вядома, што ператрус на офісе «Белапан» адбываецца ў прысутнасці 3 журналістаў інфармацыйнай кампаніі. Адзін з іх, які адказвае за інфармацыйнае забеспячэнне, прыйшоў на працу ранкам каля 9 гадзіны разам з дачкой, і вось ён проста з дзіцём там зараз знаходзіцца. Пакуль невядома, калі скончыцца ператрус, нікога з супрацоўнікаў інфармацыйнага агенцтва, кіраўніцтва інфармацыйнага агенцтва туды не пускаюць, таксама не пускаюць і іншых журналістаў. Увайсці туды нельга. Мы ведаем дакладна пра затрыманне адной з супрацоўніцаў інфармацыйнай кампаніі «Белапан». Гэта журналіст Тацяна Каравенкова. Затрыманне адбылося сёння раніцай у вёсцы Жодзішкі Смаргонскага раёну, дзе Тацяна адпачывала, яна знаходзіцца ў адпачынку зараз. Вось раніцай там пачаўся ператрус. Мы ведаем, што Тацяна ўжо мае статус падазраванай, яе вязуць у Мінск на кватэру, дзе яна тут жыла, і тут таксама мае адбыцца ператрус. Гэта вядома са словаў суседкі Тацяны па Жодзішках. Па словах кіраўніцтва інфармацыйнага агенцтва «Белта», усе затрыманні і на Тутбай, і непасрэдна ў «Белапан», і ператрусы ў «Белапан» звязаныя з тым, што супрацоўнікі гэтых СМІ мелі доступ, незаконны доступ да інфармацыйнай стужкі агенцтва «Белта» і карысталіся ім на працягу 2 гадоў. Следчы камітэт ужо паведаміў пра больш як 15 000 фактаў незаконнага выкарыстання інфармацыі. Мы сочым за абнаўленнямі. Зараз паспрабуем паразмаўляць з супрацоўнікамі інфармацыйнага агенцтва «Белапан», даведацца ў іх, што тут адбываецца, што ім вядома пра затрыманне калег і пра ператрус. Александр Ярашевич, зараз супрацоўнік інфармацыйнага агенцтва «Белапан», зараз паспрабуем паразмаўляць з ім. Добрый дзень, Александр, што вам вядома на дадзены момант? Вядома тое, што паведаміў следчы камітэт, што
заведена крымінальная справа за несанкцыянаваны доступ да інфармацыі, якая была размешчана на сайце дзяржаўнага інфармагентства «Белта». Зранку праходзяць обшукі, у тым ліку на нашым офісе, на офісе «Белапан». Там зараз знаходзяцца 3 нашыя супрацоўнікі, калі прыйшлі следчыя. Ну, а нас, астатніх супрацоўнікаў, у офіс не пускаюць. На ўваходзе стаяць супрацоўнікі АМАПу. Ну, яны не тлумачаць нам прычыны. Ну, кажуць, што вот там вот ператрус, як бы. Вот. І вот, наколькі нам вядома, затрымана наша калега Тацяна Каравенкова. У яе быў ператрус на вёсцы на лецішчы, скажем так, у іншай вобласці, у Гродненскай. І зараз, як нам стало вядома, яе вязуць у цэнтральны апарат следчага камітэта і быццам бы яна знаходзіцца ў статусе падазраванага па гэтай крымінальнай справе. Александр, я хочу дакладней больш падрабязна распытацца, чым займаецца Тацяна, што ўваходзіць у сферу яе абавязкаў, бо ведаю, што яна ось зараз до нас падышла рэдактар інфармацыйнага агентства «Белапан» Ірына Леўшына. Прывітанне, Ірына. Прывітанне. Мы ведаем, што зараз адна з супрацоўніц вашых, Тацяна Каравенкова, мае ўжо статус падазраванай, і адбыліся ператрусы, яшчэ будуць працягвацца. Ці не маглі б вы расказаць, чым займаецца Тацяна у інфармацыйным агентстве, што ўваходзіць у сферу яе абавязкаў? Татьяна Каравенкова, наш международный обозреватель. Она занимается прежде всего международной тематикой. Ну и, как обычно бывает у журналистов-новостников, иногда и другими темами ей приходится заниматься. Мне абсолютно непонятны претензии непосредственно к Татьяне. Вообще мне абсолютно непонятны претензии к Белопан по поводу использования информации Белта, потому что, да, мы использовали информацию Белта, но мы брали ее из открытых источников. Мы всегда ее давали не просто со ссылкой, с гиперссылкой на Белта, и мы ее всегда давали в открытом доступе. То есть обвинить в том, что мы зарабатывали имели какую-то корыстную выгоду, особенно Татьяна Каравенкова, конкретно, это просто смешно. То есть информация шла в открытом доступе с гиперссылкой на Белта. Что еще? Мы, к сожалению, вынуждены использовать официальную информацию официального государственного агентства, потому что у нас нет доступа к такой информации, и это свидетельствует о том, в каких условиях приходится работать негосударственным СМИ. То есть мы работали в очень неравных условиях с государственным агентством. И поэтому, естественно, какую-то официальную информацию, касающуюся прежде всего деятельности президента, деятельности правительства, каких-то официальных комментариев интересных, которые получала Белта и которые не могли получить мы по объективным причинам, мы давали, еще раз подчеркиваю, в открытом доступе с гиперссылкой на Белта. Ірина, ми ведаем, што ў Тутбае сёння з раніцы былі затрыманы фактычна кіраўніцтва рэдактары, галоўны рэдактар, яшчэ адзін рэдактар уже афіцыйна затрыманы. Таксама ведаем, што на допыце знаходзіцца шэраг іншых рэдактароў. Наколькі разумею, Тацяна Каравенкова, яна не рэдактар, а шэраговы журналіст. А ці былі нейкія спробы, ці ёсць інфармацыя пра магчымы допыт альбо затрыманні рэдактароў менавіта інфармацыйнага агентства «Белапан»? Сейчас дежурный редактор «Белопан» Андрей Середа находится в редакции. Он сегодня с 8 утра там должен работать. И что происходит внутри, мы не знаем. Но вот это единственный редактор, который сейчас в общем-то, вот в таком положении. Со мной никто не связывался. Насколько я знаю, с другими редакторами тоже не связывались. У меня нет такой информации. И я еще раз подчеркиваю, почему выбор пал вообще на Татьяну Каравенкову, для меня большой вопрос. А скажите, калі ласка, ці былі з боку кіраўніцтва інфармацыйнага агентства «Белта» нейкія прэтэнзіі да вас у апошні час? Ці яны спрабавалі з вами звязацца вось перад тым, што зараз адбываецца? Нет, не было никаких попыток связаться, попыток выяснить какие-то отношения. И вот это тоже очень странно, потому что, в принципе, все такие вещи можно решить в нормальном... Коллеги между собой могут решить эти вещи. Если у них были какие-то подозрения по поводу несанкционированного использования их информации, никто не мешал им позвонить мне или позвонить Олесю Липаю, владельцу агентства. И мне сложно что-то сказать. Я думаю, что коллег из Белта просто используют, и им должно быть стыдно. Расскажите, калі ласка, зараз якія захады і вы, і агентства «Белопан» робяць, магчыма, каб абараніць Тацяну Каравенкову, ці ёсць нейкія, ці ёсць яе ўжо адвакат, што зараз адбываецца?
Нам помогает Белорусская ассоциация журналистов. Мы связались с ними, и они предоставили адвоката. Сейчас его должны привести в Центральное управление Следственного комитета, куда, по нашей информации, везут Татьяну или уже привезли. Ну, это пока вот это вот все, что мы можем сделать, а там будем следить просто за развитием ситуации. Дякую вялікі. Нагадаю, у жывым эфіры «Свабоды» была рэдактар інфармацыйнага агенцтва «Белапан» Ірына Леўшына. Мы знаходзімся зараз непасрэдна каля офіса інфармацыйнага агенцтва. Я перадаю слова цяпер свайму калегу Антону Трафімовічу, які знаходзіцца ля офіса Тутбая, і ён падрыхтаваў ён ужо падрыхтаваў для вас невялікі каментар у уладальніка Тутбай Юрія Зісера. Так, добрый дзень. Мы ізноў у эфіры жывой трансляцыі Радыё Свабода. Мы знаходзімся каля офісу кампаніі Тутбай. Мы ўжо спрабавалі трапіць унутр. Сюды прыехаў раней Юрый Зісер, кіраўнік кампаніі. Юры, добрый дзень. Яшчэ раз вітаем. Скажыце, больш за ўсё зараз цікавіць, які лёс супрацоўнікаў вашых, да якіх вы зараз не можете дазваніцца? Ну, в данный момент их, судя по пресс-релизу Следственного комитета, допрашивают где-то в Следственном комитете или в городском УВД, мы не знаем. Их телефоны не отвечают, и никто от них не связывался с нами. Вот. Честно говоря, вот в пресс-релизе Следственного комитета информации больше, чем то, что мы знаем здесь на месте. А з вами нехта звязваўся з афіцыйных органаў, следчых, міліцыях ці хто заўгодна? Нет, но это же не дело против Тутбая. Пока значит, речь идет о конкретных нескольких сотрудников. Вот, судя по пресс-релизу, это Золотова и Калтыгина. Вот. Портал в этом никак не завязан. Вот. Хотя, конечно, нам неприятно, что все это затронуло работу портала, потому что люди не могут попасть в офис, 2 этажа заблокированы, вот, люди не могут попасть на свои рабочие места. Другое дело, что порталу это не мешает, люди работают из дома, вот, и новости появляются регулярно. А скажыце, вось вы нешта ведаеце наконт гэтых 15 тысячаў падключэнняў, ці сапраўды можа быць так, як што пра гэта сказала дырэктарка Белты, што карысталіся адным платным доступам некалькі чалавек? Понятия не имею. И я еще не представляю, зачем бы это могло понадобиться, потому что новости Белта находятся, так сказать, все читают в открытом доступе. У меня на этот счет нет никаких идей. Вот, пусть Следственный комитет разбирается. А як вядома, калі скончыцца гэтыя следчыя дзеянні, калі з вас запусцяць і ўсіх супрацоўнікаў у рэдакцыю назад? Ну, с утра стали изымать винчестеры нескольких журналистов, и только их. То есть ничего больше не берут. Вот, им нужна информация, значит, логи компьютерные, логи доступа. Они смотрят, вот, уже, значит, я уже час не был наверху, наверное, уже, может быть, начали оформлять протокол. Но протокол будут писать несколько часов. Поэтому я думаю, что сегодня уже работы, скорее всего, не будет. Ну, может быть, к концу дня допустят. А як вы ўвогуле, ну, вось расцэньваеце, гэта сапраўды такая бытавая нейкая рэч, ці, ну, вось як летась уже ж было папярэджанне Мінінфарму, ці не разглядаеце, што гэта можа быць нешта большае? Ну, трудно пока судить, во что это выльется. Будем смотреть. Вот, пока это дело индивидуальное. То есть тут портал никак не замешан, никаких интересов у портала в этом нет. Зразумела, дзякуй вялікі, спадар Юрый. Будзем таксама абавязкова сачыць за сітуацыяй. Тут з месца таксама адсочваем усе навіны, якія паступаюць ад следчага камітэту, што на гэты конт кажуць у Белта. Нагадаю, сёння раніцай аказаўся закрытым офіс кампаніі Тутбай. Пасля прыйшла інфармацыя пра тое, што таксама адчэплены, прычым нават за мапам, офіс Белапану. Некалькіх журналістаў, як пра гэта стала вядома са следчага камітэту,
падазраюць у тым, што яны мелі доступ да платнага аккаунту з аднаго карысталіся платнымі навінамі па адным платным аккаунце. Пакуль гэта ўсё, што вядома, заставайся свабодай, будзем абавязкова усе абнаўленні публікаваць у нас на сайце.